Яшчэ адзін варыянт адзначэння 8 сакавіка, каб выраўняць і шансы, і пазіцыі, прапанавалі гомельскія ледзі. І заклікаюць далучыцца ўсіх, каб з руху ледзі гэта стаў рух людзі. Гаворка пра ровар. Олег Рудавусаў. Это даже не просто женский день, это, наверное, праздник для всех, не только для девушек. Для мяне гэта свята вясны, у першую чаргу. Можешь дарыць кветкі, гэта самое галоўнае. Раньше вот как-то компаниями собирались, родственники за столом, поздравляли друг друга. А сейчас как-то вот жизнь немножко изменилась. Вот как-то каждый сам в себе. Удзельніцы ініцыятывы «Лэдзі на велосипедзе» лічаць, што роля жанчыны быць прыкладам і не адседжвацца дома. Таму яны ладзяць супольныя паездкі на роварах па горадзе і ваколіцах, ды абмяркоўваюць усё на свеце. Нужно следить за собой, за своим здоровьем, нужно ходить на природу, нужно двигаться, быть активным и здоровым. Велалэдзі імкнуцца да стварэння ў Гомлі інфраструктуры для ровараў, бо яны дапамагаюць узмацніць сям'ю, падвышаюць узровень ветлівасці ў горадзе і спрыяюць здароваму ладу жыцця. Меня в определенное время воспринимали просто так, как пенсионерку, взрослую даму. А именно благодаря велосипеду я сама стала себя воспринимать как очень крутую леди. На выезд 8 сакавіка сабралося каля 15 удзельніц, але цалкам магчыма, што ўжо праз год іх будзе болей. Велалэдзі плануюць курс велатэрапіі, дзе будуць заахвочваць сесці на ровар тых, хто пакуль пабойваецца. Шлях адкрыты і для мужчынаў. Олег Рудавусаў, Белсат.